Майстры Анатоль Крывіцкі. Майстрамі славіўся Старобін. Рабілі дугі, хамуты. Старобін, мо ад слоў, што робіш, яму імя далі тады. Вадзілі коні аж з-пад Слуцка падковваць да яго майстроў. Бо тут рабілі ўсё па-людску, ніхто гарачкі не пароў. Умелі шанаваць гасціннасць, а частавалі, чым маглі. Гасцям духмяную вяндліну, мёд хмельны з паграбоў няслі. Майстры тутэйшыя ўдала маглі і іншае рабіць. Зазвоняць іхнія цымбалы, а ў скокі просіцца любы. А заспявае скрыпка тонка, ураз расчуліцца душа. Тут вечнай мудрасці скарбонка, дарэмна чэрпай, без граша. Майстроў тых слава не завяне, унукі згінуць не дадуць. На штурм глыбінь, як на змаганне, шахцёры слаўныя ідуць.